Паліталагіня Аліна Харысова звярнула ўвагу ў эфіры Еўрарадыё на дыскусію, якая разгарнулася ў сацыяльнай сетцы Threads. Шла размова пра святкаванне Дня яднання ў Расіі і Беларусі. Маўляў, усё гэта нагадвае такія каланіяльныя стасункі паміж Расіяй і Беларусю, бо у нас гэта і флешмобы, і пафас, і паказуха, і школьнікі выходзяць, размалёўваюць сябе там у колеры расійскага сцяга, а ў Расіі ніхто і не ведае пра гэтую саюзную дзяржаву. Чаму, спадар Анатоль, насамрэч зусім рознае святкаванне, зусім рознае ўспрыняцце гэтай саюзнай дзяржавы ў Расіі і ў Беларусі? Я б усё ж такі адзначыў, што ёсць агульнае. І агульна ў цэлым, калі мы бяром вот гэтыя памеры, то яно выглядала сціпла нават і ў Беларусі, хаця некаторыя прапагандысты рабілі на гэта акцэнт. І гэтаму ёсць тлумачэнне. Гэта яднанне Лукашэнкі і Пуціна, гэта яднанне пуцінскай думы і лукашэнкаўскай палаты, расійскага ФСБ і беларускага КДБ, але гэта не яднанне людзей, грамадзянаў, падаткаплацельшчыкаў, выбарцаў. І таму базы для святкавання няма ні ў Расіі, ні ў Беларусі. Ну, у Расіі прынята яшчэ да ўвагі тое, што з пачатку 90-х Расія ніколі не глядзела на Беларусь як на незалежную суверэнную краіну. Это быў погляд на тэрыторыю. Вось як на нейкі такі суб'ект, ідэальны варыянт, это як некі Татарстан, ці можа там Чачня, але ўнутры Расійскай Федэрацыі. Не выпадкова, што Расія была 50-й краінай, якая усталявала дыпламатычныя адносіны з Беларусю. 50-й. Вось такое было стаўленне. І яно не змянілася па дзень сённяшняй. З беларускага боку сітуацыя выглядала больш складана, бо быў поўны час, калі менавіта Лукашенко выступаў такім тэрмінатарам, таким чалавекам, які рухаў усю інтэграцыю. Але да пэўнага прамежка часу, прыкладна там з сярэдзіны 90-х да 2000-га. Затым гэтага імпэта не было, і наадварот Лукашенко тут займаў такую абарончую пазіцыю. Таму, зноў жа падсумоўваючы, свята такое аніякае, таму што яно закранае вельмі вузкае кола грамадзянаў Беларусі і Расіі. Часам прыходзіцца канстатаваць, што Лукашенко, фактычна чалавек, які, можна сказаць, выратаваў беларускі суверэнітэт, адмовіўся ад планаў першапачатковых Расіі увесці агульны парламент, валюту, судовую сістэму. Спадар Анатоль, ці вы пагадзіліся, што менавіта гэтая заслуга Александра Лукашэнкі? Не, ўсё ж такі ўсё выглядае крыху і інакш. Істотна і інакш. Калі Лукашенко быў абраны прэзідэнтам у Беларусі, ён праз даволі хуткі час адчуў, што яму цесна у памерах беларускай канстытуцыі, якую шылі пад Кебіча, і ў Беларусі. І ён паехаў у Расію. І адчуў сябе вельмі камфортна. І сярод казакоў на Доне, і сярод маракоў на Дальнім Усходзе, і сапраўды яго там сустракалі расейцы з хлебам і соллю. І у Лукашэнку менавіта тады, у сярэдзіне 90-х, з'явіўся такі план, які называлі славянскі прэзідэнт. І Лукашенко рэальна быў рухавіком інтэграцыйнага працэса. Ён правёў у Беларусі рэферэндум, вызначыў асноўны такі накірунак, ён быў не абавязковы характар, але ён сказаў, што для нас эканамічная інтэграцыя з Расіяй – гэта стратэгічны накірунак. І далей вось нават і спрабаваў там біць шклянкі, стаканы на падпісанне ўжо саюзнай дзяржавы. Ён рэальна разлічваў на тое, што ён можа легітымізаваць сябе на прасторах расійскай імперыі, і адтуль ужо бачыў сябе такім іграком сусветнага маштабу. Але прыход Пуціна азначаў адно, што расійская эліта не дазволіць чужаку, варагу Лукашэнку прыйсці ў Крэмль і прымерыць на сябе шапку Манамаха. Вось з таго часу ўжо і пачалася іншая сітуацыя, іншы адлік часу, і Лукашенко ўжо абараняўся ад гэтай самай інтэграцыі. Наколькі паспяхова было бачна у вашым сюжэце да 18-го года, калі яго проста не прыціснулі да мура.
Спадар Анатолій, Лукашенко не так давно казаў, што няма такой сілы, якая б магла дараваць Беларусь ад Расіі. Сапраўды няма такой сілы? Такая сіла – гэта свядомы выбар людзей і грамадзянаў. І калі была такая магчымасць даць у Беларусі нейкі час для такой шырокай дыскусіі, а пасля правесці рэферэндум, то я б тут сказаў бы, што якраз гэта і ёсць сіла, якая можа адарваць Беларусь ад Расіі. Усё ж такі, калі была сацыялогія, то 95% людзей на пытанне: вы готовыя, каб Беларусь стала часткай Расійскай Федэрацыі, тым жа хаця б Татарстанам ці Чачнёй, адказвалі адмоўна. Так, людзі за тое, каб не было там мяжы ў раёне Смаленска, іх там уначы не падымалі мытнікі. Гэта так, але быць часткай Расіі, суб'ектам Расійскай Федэрацыі, падаўляючая большасць людзей гаварылі не. І таму тут ключавы момант – гэта права выбару у людзей. Калі ён будзе, калі яны змогуць зрабіць свядомы выбар і яго не падмахлююць, не сфальсіфікуюць, то гэта і ёсць шлях, як адарваць Беларусь ад Расіі. На гэтым тыдні Лукашенко пужаў зноўку вайной беларусаў, і відавочна мы ўжо шмат часу назіраем, што сам Лукашенко не гатовы да гэтай вайны, але калі запатрабуе Пуцін мабілізаваць беларусаў, каб дапамагаць Расіі ваяваць супраць Украіны і Еўропы, магчыма, таксама, што зробіць Лукашенко, на ваш погляд? Ці ён далей будзе супраціўляцца, ці супраціўляцца ўжо няма ні сілаў, ні сродкаў, ні сэнсу? Гэты час, там больш за месяц, калі ў Беларусі праз прапаганду показвалі там біцепсы беларускай арміі, беларускага рэжыма, ён у аўтарытарных краінах можа мець некалькі абгрунтаванняў. Першае, гэта робіцца у сітуацыі, калі прыбліжаюцца, напрыклад, выбары. І тут яскравы прыклад – гэта Угоршчына, гэта Орбан. Другое, для таго, каб адцягнуць увагу грамадзянаў ад іншых балючых пытанняў, напрыклад, эканамічныя, сацыяльныя пытанні, альбо каб яшчэ больш закруціць гайкі, прыняць нейкае заканадаўства ці змены на ўзроўні правапрымяняльнай практыкі, каб зменшыць магчымасці для людзей і усталяваць большы кантроль. Калі мы пакладзем гэта на беларускую сітуацыю, то выбараў у нас няма ўжо некалькі дзесяцігоддзяў, і могуць быць тут любыя лічбы. Таксама гайкі ўжо закручваць няма куды, можна тут і разьбу сарваць. Адзінае, што б я сказаў тут відаць, это тое, што Лукашенко ўсё ж такі працягвае змагацца за нейкую частку хіскага электарата, якія могуць засынаць там белымі, а прачынацца чырвонымі. Яму ўсё ж такі трэба нейкая сацыяльная апора ў грамадстве. А другое, і відаць, гэта самае галоўнае, то, што хацеў зрабіць Лукашенко праз эту мобілізацыю сваіх сілавікоў, паглядзець рэальна, ці ёсць за ім гэты падмурак сілавых ведомстваў, наколькі ён можа быць апірышчам для яго. Думаю, што Лукашенко, калі гаварыць пра нейкія пагрозы для рэжыма, ён разглядае гэта Украіну і Крэмль, як не дзіўна. Украіна – гэта тая краіна, дзе зараз ніхто не будзе лічыць да 10, зразу могуць даць па фэйсу і вельмі балюча. А Пуцін заўсёды будзе гуляць у сваю гульню. І ён сёння настолькі пасадзіў на кароткі павадок Лукашэнку, што таму сапраўды вельмі дыскамфортна, і мы гэта бачым па яго актыўнасцях на амерыканскім накірунку. Таму ён хацеў з аднаго боку прадэманстраваць, што ён кантралюе сітуацыю, і ўсё ж такі зразумець, вось тыя сілавікі, якія вакол яго, гэта яго асноўная сацыяльная база, яны будуць за яго змагацца, яны будуць змагацца за будучыню яго сям'і ці не. Гэта тое, ад чаго баліць у Лукашэнкі галава. Але ці будуць гэтыя сілавікі супраціўляцца Расіі, калі тая захоча ўсё ж такі анексаваць тэрыторыю Беларусі? Я думаю, што якраз Лукашенко адным з пытанняў таксама хацеў зразумець гэта. Таму што ўсё ж такі сілавікі, яны вельмі розныя. І
Сярод кола нашых знаёмых мы заўсёды можам знайсці і прабеларуска настроеных сілавікоў, якія сапраўды разумеюць пагрозы і небяспекі, якія ідуць ад Расіі, і мы бачым тых, хто настолькі ўжо зліўся ў экстазе з рускім светам, што іх сапраўды не адарваць. І Лукашенку вельмі важна разумець, якое рэальнае становішча там, якія там рэальныя расклады. Ці зразумеў ён гэта? Ну, час пакажа. Але я думаю, што ілюзій тут не павінна быць. Мы можам чуць самыя розныя з вуснаў Лукашэнкі і Пуціна, бачыць гэтыя абнімашкі, але тое, што адбываецца сёння ў беларуска-расійскіх стасунках, гэта паўзучая такая анексія. Яна праяўляецца нават у тым, што, вот, напрыклад, мае знаёмыя у адзін голас пачалі раптам усе гаварыць, што там побач з іх домам ці на леснічнай пляцоўцы з'явіліся рускія, і асноўнае ўспрыняццё гэтага мае адмоўны змест. Гэта таксама можа разглядацца, праз нейкі час стане зразумелым, магчыма, як таксама частка пэўных дзеянняў з боку Крамля. Частку расейцаў перасяліць у Беларусь, і вот гэта будзе сапраўдная пятая калона. Не тыя паўмільёна беларусаў, якіх Лукашенко выцесніў з краіны, а менавіта тыя, хто там прыедуць з Брянска, з Пермі, з Дальняга Востока, там з Краснодарскага края.